У гэтым годзе ў Гомельскай вобласці вада загубіла 18 чалавечых жыццяў, 5 загінуўшых дзеці. Сярод асноўных прычын, якія сфарміравалі сумную статыстыку, купанне ў забароненых месцах і знаходжанне там у стане алкагольнага ап'янення. Лічбы, па словах спецыялістаў абласной арганізацыі АСВОД, даволі сур'ёзныя, аднак у параўнанні з леташнімі дадзенымі яны ніжэй. Так, у 2015-м у гэты ж перыяд загінуўшых налічвалася 22. Увогуле зніжэнне назіраецца апошнія 3 гады. Усё гэта вынік жорсткіх арганізацый мер і масавай профілактычнай работы. Аднак у маштабах рэспублікі Гомельшчына пакуль не ў лідарах. На дадзены момант між за ўсё загінуўшых налічваецца ў Мінску. Беда всіх нещасных случаев – это все-таки, подчеркну, чрезмерное злоупотребление алкоголем. Часто происходят случаи, когда компания отдыхает, и товарищи просто не видят и не контролируют, куда делся их приятель. Самое главное, что я могу предложить все-таки, выбирать для отдыха все-таки официальные пляжи, которые присутствуют практически в каждом, как минимум, районном центре. Городе, населенном пункте. Дарэчы, усе няшчасныя выпадкі гэтага года адбыліся менавіта на неабсталяваных пляжах. Пры гэтым афіцыйных у рэгіёне налічваецца больш як 40, і на кожным з іх ахову жыцця людзей забяспечваюць пасты асвода. Дзякуючы іх працы, з пачатку года быў выратаваны 41 чалавек. І ўсё ж на фоне такой статыстыкі і зніжэння агульнай колькасці загінуўшых расслабляцца выратавальнікі не спяшаюцца. Якраз на гэтым тыдні сіноптыкі абяцаюць анамальную высокую тэмпературу паветра. А як вядома, чым вышэй паказчыкі термометров, тем выше и вероятность трагедии на воде. В ближайшие дни температурный фон еще повысится. На большей части территории области максимальная температура воздуха днем достигнет 30-34 градусов. В Гомеле 30-32. В отдельные сутки и 34 тоже. По дадзеных синоптиков, зараз температурный режим выше за норму на 4 градусы. До конца штыдня перевышение досягне 10. Пик прыйдзецца на Гомельскі, Брагінскі і Чажырскі районы. Температура ж вады на дадзены момент так само перевышае оптимальную и складае 22 градуса. Улічуючы такие умовы на дворе, специалисты заклікаюць быть особливо уважливыми и осторожными подчас знаходжання на открытом солнце и проводить свой отпочинок только под контролем выратавальников на официйных пляжах. Ганна Ковалева, Вероника Ворошилина, Максим Славин, телерадиокомпания «Гомель».